Радио Иньяс представляет интервью с теми, кто любит нашу столицу и знает ее историю. Минск моими глазами. Здравствуйте, дорогие друзья, это Радио Иньяс, меня зовут Глеб Родионов, и вы слушаете очередной выпуск проекта «Минск моими глазами», в рамках которого мы общаемся с профессиональными гидами, экскурсоводами, историками Минска и просто всеми теми, кто любит свой город и знает его историю. Напомню, что в прошлой программе мы общались с Викторией Мурашко, гидом-экскурсоводом по Минску, и этот выпуск, равно как и все остальные, легко можно услышать на сайте Радио Иньяс, в телеграм-канале и на стриминговых платформах. Сегодня мы общаемся с еще одним профессионалом своего дела, сферы туризма, гидом-экскурсоводом Екатериной Захаровой. И сразу скажем, что у нас сегодня выпуск будет мультиязычным, то есть Екатерина у нас будет говорить на белорусской мове, ну а я, собственно, вот по договоренности с нашей гостьей на русском языке, опять же, соблюдая принцип двуязычия. Екатерина, здравствуйте. Доброго дня вам, Глеб. Да. Как доехали к нам? Все добро, вы вельмі добра размещаетесь у центре города, тому пытаний никаких не было. Супер, хорошо, спасибо огромное. Ну, Екатерина, самый первый вопрос, который мы задаем вот вашим коллегам, как и при каких обстоятельствах вы, в принципе, выбрали профессию в сфере туризма, в сфере экскурсоведения, краеведения? Пакручасты быў мой шлях, хочу зазначыць, пачалося ўсё ж са школы. Настаўнік гісторыі быў для мяне прыкладам, я сама вясковая дзяўчына, і ён вылучаўся на фоне ўсіх астатніх сваёй інтэлігентнасцю, сваёй такой выхаванасцю і вельмі цікавай падачай інфармацыі. Я пастаянна цягнула руку, і калі хтосьці нічога не ведаў, то казаў: Каця, цягні руку, адказвай за мяне, там, выручай всех. І я так вельмі гэта любіла. Я хадзіла на алімпіяды, але так сталася, што пасля 9 класа ўсё ж такі я вырашыла стаць медыкам. І я спрабавала паступаць у медыцынскія каледжы, але так склалася, што Орша бліжэйшая, там набіралі толькі з 11 класа, мне хацелася пасля 9, а тады быў яшчэ і Брэст, а мне вельмі далёка, бо я з Магілёўскай вобласці. Я подумала, што я яшчэ магу здаць пасля 9 класа, што я люблю, блізка мне і гэтак далей. Ну і вось я знайшла ў Полацку, ёсць спецыяльны сакратар-рэферэнт, архівіст у педагагічным каледжы пры універсітэце Машэрава ў Віцебску. Я паступіла туды і вучылася 4 гады ў Полацку. І вось гэта таксама было такім пазлам маёй любові да гісторыі. Мала было гісторыі насамрэч, таму што дакументазнаўства ў большай ступені, канешне, выкладалі, хаця архівы зноўку звязаны з гісторыяй, але прадметаў гістарычных было мала. Но сам Полацк — это такая кладзесь, як мы ведаем, беларускай гісторыі ва ўсіх сэнсах. Колыбель, как ее часто называют. І вось гэта мяне таксама натхняла на любоў да гісторыі, і ўсё больш і больш я разумела на выхадзе, што я не буду сакратаром, не архівістам, таму што з дакументамі працаваць я не магу, уседлівасці, напэўна, у мяне не хапае, у мяне іншы склад тэмпераменту і майго характару. Што рабіць далей? Выпускны у мяне, я на бюджэце навучалася, адпаведна, працу трэба шукаць, ці то паступаць ва універсітэт, каб пазбегнуць адпрацоўкі. І я думаю, што я яшчэ добра ведаю. У мяне было плюс-мінус 3 ўжо месяцы да канца, я стала пацягваць гісторыю, таму што на рэпетытараў сродкаў у мяне не было, а гісторыю засваіць самастойна школьную праграму не складала вялікае пытанне. І вось я падрыхтавалася, самастойна здала, у мяне было 350 балаў, і я з Магілёўшчыны ўсё вагалася, ці то мне ў бліжэйшы Магілёўскі паступаць у універсітэт Куляшова, ці то ў БДУ на гістарычны факультэт. А пасля думаю, у мяне добрыя балы, я дакладна прайду нават па межах мінулага году, чаму б не паспрабаваць? Хто не рызыкуе, той не п'е шампанскага, як кажуць, конечно, правда? Да. І вось я паступіла на гістфак. І гістфак — гэта была апошняя кропка маёй такой любові да беларушчыны і ўсяго, што з ёй звязанае, таму што я размеркавалася пасля 3-го курса на кафедру этналогіі, этнаграфіі Беларусі. І тэма маёй навуковай была курсавой паслядыпломнай знахарства на Шклоўшчыне, 19 пачатак 21 стагоддзя. Я збірала бабак, шаптух, апавяданні, прям хадзіла
У мяне былі такія гісторыі, то спынам ездзіла па раёну, каб знайсці гэтых бабулечак, і я гэтым, канешне, вельмі захаплялася. І у нас былі цудоўнейшыя выкладчыкі. Я вучылася на беларускамоўнай плыні, і вось адтуль у мяне і любоў да ўсяго беларускага, яшчэ раз паўтаруся, і да самой уласнай мовы. І з 2010 года, уласна, як і паступіла, я стала размаўляць на беларускай мове, стала вывучаць нашы традыцыі больш дакладна, дзякуючы сваёй спецыяльнасці на магістратуры. У магістратуры яшчэ адвучылася таксама на культурнай спадчыне і турызме, але размеркавалася працаваць у школу настаўнікам гісторыі. 8 гадоў я аддала вось у гэтай сферы працы, а пасля я падумала, што б мне можа змяніць, скажем так, і стала займацца экскурсазнаўствам, у сэнсе проста задарма вазіла дзяцей сваёй школы па Беларусі, і вось так мы вандравалі. Маці была вельмі адна ініцыятыўная. Яна знаходзіла аўтобус, яна знаходзіла людзей жадаючых, асабліва гэта была пратэстанцкая абшчына, і вось так мы павандравалі. То есть можно сказать, целая такая вот команда. То есть вы никогда не действовали одна. Правильно. Людзі былі, напэўна, такім натхняльнікам таксама ў маім жыцці, вось якія мяне на гэта накіроўвалі. Я думаю, что просто хороший человек притягивал к себе хороших людей. Магчыма, і так, дай Бог, каб так яно і было, правда. І пасля яшчэ у кантакце я знайшла людзей, которые захацелі таксама вандраваць па Беларусі. Я пыталася, вось я гатова скласціся на бензін, скласці маршрут, падрыхтаваць інфармацыю, хто жадае, мае машыну і хто жадае да нас далучыцца. І так у нас склалася кампанія, гады 2, можа 3. І ў выходныя па аднаму, па 2 дні здымалі, ў палатках жылі, і мы аб'ездзілі больш за палову, напэўна, Беларусі. І гэта ўсё яшчэ больш і больш. У часы студэнцтва аўтаспынам мы ездзілі вельмі шмат па Беларусі. Пасля я ўжо на маршрутках, на электраяцыях ездзіла, цягніках, на аўтобусах, на чым заўгодна. І вось гэта ўсё мяне натхняла на турызм, на жаданне да гэтага дакрануцца ў большай і большай ступені. Мне кажется, что если ты не попутешествовал автостопом в студенческие годы, то ты не экскурсовод. Не экскурсовод, и в принципе уже после такого способа передвижения уже никакие ни автобусы, ни электрички не страшны, как бы там, может быть, не совсем комфортно было, да? Так, Глеб, я з вами цалкам згодная. І пасля вось я здала акрэдытацыю. Першая у мяне была яшчэ ў універсітэцкія часы, але я ёй па вялікаму рахунку не карысталася, таму што ў мяне была школа, вялікая занятасць, і на час на турызм не было такі прафесійны менавіта. А пасля вось здала на акрэдытацыю ўжо ў дасведчаным сталым узросце, скажем так, і стала вадзіць свае маршруты. Спачатку проста стандартныя варыянты, пасля аўтарскія пісаць больш. Бачу больш зацікаўленасць. А што яшчэ? Які вы прапаноўваеце? Вось мы былі на гэтым, а хацелі б яшчэ на якімсьці. І гэта мяне таксама натхняла пастаянна пашыраць сферу сваёй дзейнасці, свае веды. І такім чынам я стала вось паўнавартасным ужо экскурсаводам, хаця няма межаў для развіцця. Я яшчэ імкнуся лепш ствараць свае экскурсіі, новыя маршруты. Конечно. Ну вот, дорогие друзья, история успеха Екатерины Захаровой, получается, самая настоящая. Во-первых, хотел сказать, что мы, оказывается, с вами земляки, потому что вы с Могилевщины, я непосредственно из районного центра. Вот, получается, Шкловщина, да? Шкловский район вы выбрали не случайно, потому что, наверное, ваш родной район. Так, гэта мой родны раён. Як кажуць, кожны кулік хваліць сваё балота. Я сёння за вушніцамі прайшла. У мяне тут гербы беларускіх гарадоў. Адзін з іх гэта Шклоў, з якімі звязанае маё жыццё, канешне. Вось, і ведаеце, што, Глеб, яшчэ хацела дадаць? Ехала пра гэта, думала і думаю, трэба пра гэта сказаць. Апошнім часам я кладуся спаць, і ў мяне вельмі часта карцінка маёй вёскі. Я як быццам бы прыязджаю туды і іду па вуліцах, гляджу на гэтыя дамы, і вось гэтым я засынаю. Таму, напэўна, моя родная земля, яна, канешне, не напэўна, это дакладна. Яна мяне натхняла, скажем так, і, напэўна, вывела на гэты шлях любові да ўсяго беларускага, і гэта прям частка мяне, неад'емная, частка маёй існасці. Да, вот, Екатерина, давайте сделаем хорошую рекламу вашей малой родине. Вот мы часто так делаем, если у нас гости из других городов, и даже если это не районные центры, а вот такие маленькие населенные пункты. Вот расскажите про свою деревню, чтобы все-таки действительно ее имя прозвучало вот, ну, в таком большом подкаст-пространстве, тем более еще и радийном. Моя вёска называется Гарадзішча, як вы ведаеце, гэта ўмацаванае паселішча, таму там дата заснавання 1604 году. Лічыцца, калісьці ў гэтай вёсцы была царква. На жаль, зараз яна неразбурная, перабудавана яшчэ ў савецкія часы у краму.
І крама зараз зачыненая, але царква сама стаіць. Гэта я даведалася ад мясцовых. Бо апошняе маё яшчэ захапленне, я хаджу да бабулі, дзядуль і пытаюся пра іх жыццё. Яны вельмі любяць пра гэта распавядаць. І говорю, што ў нас у вёсцы было, а дзе людзі працавалі. У нашай вёсцы Градзішча ўжо ў савецкія часы, 70-80-е, быў вельмі знакаміты дырэктар. Яго вельмі хваляць. І гэты самы дырэктар, Галіца яго клікалі, прозвішча, ён забудаваў 2-павярховыя, 4-павярховыя дамы, і наш калгас быў адзін з самых найлепшых. Туды наехала вялікая колькасць перспектыўнай на той час моладзі, і по вялікаму рахунку моя матуля і такога ж прыкладна ўзросту 50+, гэта ўсе тыя, хто яшчэ зараз і жыве, і працуе, і стараецца і любіць вёску, таму што гэта быў калгас, які славіўся на ўсю акругу. У маёй мясцовасці яшчэ ў суседняй вёсцы ёсць царква, таксама напаўразбураная. Калісьці быў льнозавод у нас, выраблялі лён і апрацоўвалі яго. Вось, у нас ёсць рака Бася, і мясцовыя мне расказалі такі цікавы факт, што калісьці на Басі лавілі, вудзілі рыбу спецыяльнымі асцямі ў начны час. Я ніколі пра гэта не ведала. Высушвалі карані сасны, запалівалі, сядалі ў човен і бралі гэтыя осці, і спячую рыбу білі, і казалі, што не толькі хапала для ўласных патрэб, але яшчэ і на продаж. Уляйце, вось такія факты, ад гэтых бабулі, дзядулі адзнаюся. Мае ўжо даўно памерлі, і мне гэтага вельмі не стае. Адна бабуля мне посцілку падаравала сваю ўласную, кажа, мой сын там жыве ў Іркуцку, і он ужо сюды не прыязджае амаль, што, говорит, я памру, гэта выкінуць у сметніцу. А так хай табе застанецца. І я прям такая шчаслівая, думаю, вось у мяне ўласнага раёну посцілка. І я пра гэта ўсім распавядаю, говорю, можа, у вас якія элементы адзення нацыянальнага нашага ёсць, бо мне вельмі хочацца строй свайго раёна сабраць, каб ён у мяне быў можно сказать, мини-версия музея, правда? Так, я на куфары шаршчу пастаянна абвесткі, купила ўжо рубель такі, которым прасавалі адзенне. Мужа попросила другую частку купіць спецыяльную палку, говорю, выражы мне, як я табе показываю гэты інструмент, і я буду сабе ствараць музей, калі мы набудзем сабе драўляную хатку. Таму што гэта ўсё знікае насамрэч, і там столькі карыснай інфармацыі, нашых каранёў, без якіх існавання будучыні немагчыма. Культурны код. Так, і я ўсё гэта записываю, вяду такія спецыяльна А4 фармата, улікі, скажем так, нататнікі, і ў мяне ёсць, дзякуючы таго, што я вучылася на кафедры этналогіі і этнаграфіі, апытанні спецыяльна, як святкаваліся пэўныя святы, як там, напрыклад, працавалі, што было ў вашым жыцці цікавага. І ведаеце, яшчэ там, напрыклад, пытаюся, бабуля жыве з дзядулем больш за 50 гадоў, говорю, раскажыце мне, у чым сакрэт вашага сямейнага шчасця. І вось у кожнага гэта такія розныя адказы, такія розныя жыццёвыя шляхі, і ты просто думаеш, чалавек — гэта цэлы космас ва ўсіх сэнсах. Гэта можа быць не толькі чалавек, як той дырэктар калгаса, знакаміты, там, который перавярнуў жыццё маёй вёскі, умоўна кажучы, зрабіў яе сучаснай па тых мерках, але і кожны чалавек, который хадзіў на пошту, разнасіў яе, хто, напрыклад, міліцыянерам працаваў, хто настаўнічаў, хто ў калгасе працаваў, кароў даіў. У іх такія цікавыя расповеды, жыццёвыя сітуацыі і памяць пра сваё мінулае. Гэта так грандыёзна, Глеб, просто не перадаць. І выходзіш такі натхнёны, што ты хоць крышку яшчэ больш ведаеш пра свой раён. Таму Шклоўшчына, канешне, з пункту гледжання захаванасці не шмат мае помнікаў розных, але я вось цікаўлюся, як экскурсавод, ведаеце, гэтай духоўнай культурай, людзьмі. Да. У нас ёсць там мясцовы ансамбль, жанчыны, якія спяваюць рэгулярна на святы. Таксама і мясцовыя песні, і такія ўжо усярэдненыя, скажам так, папулярныя. Вельмі гэта, канешне, таксама падбадзёрвае, што ёсць ініцыятыва на вёсцы яшчэ, якая жыве, якая, скажам так, развіваецца. Ну і вось я кажу, стараюся такім чынам таксама збіраць інфармацыю, бо гэтыя людзі паміраюць, ўсё забываецца, а так застанецца са мной. І, магчыма, яшчэ нейкі прадукт жыццядзейнасці ў выглядзе кніжачкі там здолею я калі-небудзь надрукаваць. Я на гэта вельмі спадзяюся. Я уверен, что у вас обязательно все получится, во-первых, потому что, Екатерина, вот невозможно не восхищаться всем тем, что вы делаете. Вот вы говорите про людей, что они космос. Так на самом деле это вы космос, потому что вы создаете вот эту вот вселенную действительно из историй самых настоящих людей.
действительно, многих из которых уже нет. И самое главное, вы максимально продвигаете свою малую родину, что очень-очень важно. Я вот вас здесь максимально понимаю, потому что у самого тоже огромное желание рассказывать и о малой родине моих предков, вот, тем более, что мы с вами действительно почти земляки, у меня вот предки из Дрибинского района. Соседние, там шаповальство, такие конечно, традиции шиковные. Мой прадед занимался шиповальством. Он непосредственно вот изготавливал валенки, и, безусловно, про катрушницкий лемезень мне известно, я даже рассказывал лексикон об этом. ведаете, Конечно, да. Ага. Вор хлыстить на шиповальском хворте. А вот у нас такое. Вы ведаеце, што мяжа ж з Дрыбінскім раёнам, то ёсць вёскі дзіўныя, суседнія недалёка я была у ёй, там таксама займаліся шапавальствам, і мне мужчына яшчэ памятае, як дзядуля гэта рабіў, ён мне паказваў частку інструментаў, сам ён уже не займаецца, але таксама я говорю, вы мне пакажыце, вы мне раскажыце, як валілі і гэтак далей, таму што гэта таксама карысна. Я сабе просто фантазую, але як яно там было насамрэч, ведаюць толькі тыя, хто з гэтым меў непасрэдную справу. Да. Но счастье в том, что шиповальство живет, да, и это не забытый промысел. О нем и снято и много сюжетов на телевидении, и опять же вот про катрушницкий лемезень сегодня можно прочитать. Достаточно даже вот поднять работу того же этнографа, историка Евдокима Романова, да, в честь которого даже в Могилеве краеведческий музей назван, да, поэтому все доступно. Главное иметь желание, и я думаю, что вот вы, Екатерина, вот своим вот этим вот энтузиазмом, своим вот этим вот безграничным желанием, креативом вы, конечно же, людей вдохновляете. Дякую. Вот. И самое главное, вот мы по факту сегодня общаемся не просто с гидом-экскурсоводом, а с самым профессиональным историком-этнографом. Вот. И вот у меня здесь интересный такой вопрос. Вот вы еще в самом начале рассказа упоминали, что хотели поступать в медицинский колледж. Так. А, наверное же, все-таки что-то вот вас привлекало в медицине? Праца з людзьмі, дапамога людзям. Я і зараз стараюся, напрыклад, камусьці капеечку перавесці, камусьці купіць ежу, там, хто патрабуе ўвагі нашай, скажам так. Да. Але ведаеце што, вось я, забегаючы наперад, апошняе пытанне, напрыклад, рэкамендацый, часамі прыслухоўвалася да рэкамендацый маёй маці. Вось яна казала, ты будзеш урачом, калі вырасцеш у яго, то станеш паталаганатамам, будзеш рэзаць трупы, не надо табе гэта. Думаю, можа і праўда гэта не надта. Тады я кажу, я хачу быць археолагам. Мама кажа, не, дзяцей будзеш улетку ў заплечніку цягаць з сабою на раскопкі, на сонейку печыся, не надо. І я думаю, на мне пастаянна абсекала мае жаданні. Так вось, не надо нікога слухаць, трэба пратаптаць свою сцежку і зразумець толькі ты зможаш, што табе спадабаецца. Надо слушать нос себя в первую очередь. Правильно. У кожнага ёсць свае рэцэпты шчасця, але яны не універсальныя, бо ў кожнага сваё жыццё, свой характар, свая сутнасць. І што падыходзіць аднаму, не зусім значыць, што будзе падыходзіць астатнім. Действительно. Екатерина, на самом деле хочется продолжать вот общаться на те темы, которые вот вы продвигаете, да, но вот, безусловно, вы гид-экскурсовод по Минску и по Беларуси, безусловно, как мы уже поняли, да. Давайте вот пообщаемся немножко на эту тему, расскажите, вот как начинался ваш путь именно вот в нашей столице, да, вот вы тем более сказали, что сначала это были универсальные маршруты, да, вот уже сложенные, скажем так, да, сформированные, потом все больше и больше авторских. Вот по каким частям Минска вы проводили свои маршруты раньше, и что вот предлагает гид-экскурсовод Екатерина Захарова сегодня? Пачала я са стандартнай экскурсіі. Мінск, сталіца Рэспублікі Беларусь. Кантрольны тэкст я існуе, то бок трэба по вялікому рахунку вывучыць, але калі ты хочаш расці і развівацца, быць цікавым, то просто кагосьці капіраваць і пераказваць, гэта для мяне зусім не варыянт. Таму, наездзіўшыся з групамі ўжо вялікімі, абкатаўшы гэты маршрут, я стала паціху агулам нават, каб была цікавейшай нават аглядная экскурсія, пачытваць, канешне, дадатковую інфармацыю. Нават маючы гістарычную адукацыю, ўсё роўна, канешне, трэба развівацца і удасканальвацца. І першая моя экскурсія такая аўтарская была дворыкі ракаўскага прадмесця. Вось за іх я ўзялася, і да гэтага часу гэта адна з найпапулярнейшых экскурсій не з пункту гледжання аналізу архітэктуры, не з пункту гледжання, ведаеце, дат, падзей, а нюансу. Я там пазнаходзіла, і дзякуючы калегам і ўласнаму досведу, таму што пратаптала не раз гэтую сцежку і дворыкі ты абхадзіла,
шмат такіх, ведаеце, цікавостак можа быць ад замуленага вока схаваная нашай паўсядзённасці, ляцім, бяжым, думаем пра свае беды, праблемы, турботы і не звяртаем увагу вось на гэтыя дробязі, якія хаваюцца вакол. Плюс мала хто заходзіць у дворыкі. Ну, вось вуліца Ракаўская сама па сабе пагулялі, там дзесьці кавярні знакамітыя там плюс-мінус наведалі, і ўсё. А я стараюся вось заводзіць яшчэ і туды, дзе вока не надта, скажам так, таксама, можа, нават не вока, а не абтоптаныя гэтыя сцежкі у тым ліку паказваць. Пасля я стала даследаваць раёна Смалоўкі і пазнаёмілася з некаторымі мясцовымі жыхарамі, которые старажылы ад бацькоў, вайскоўцаў, атрымалі гэтай кватэры. Я пыталася, якім было ваше дзяцінства? А што вы памятаеце? Якая была Смалоўка? Чаму вы тут жывяце сёння? Чым яна вас прываблівае? Ці хацелі б з'ехаць, а чаму не? І вось дзякуючы ўжо знаёмству з мясцовымі у Смалоўку у мяне дадалося шмат, ведаеце, вось такога каларыту ад людзей, жыхароў. Не проста я, як экскурсавод, я не за Смалоўкі, я там не жыла, а вось гэта робіць зноўку, напрыклад, гэту экскурсію цікавы з пункту гледжання меркавання ў інтэрв'юераў, якіх я апытвала ў свой час. Пасля я стала вадзіць вельмі актыўна па могілках экскурсію. Я абажаю могілкі. Глеб, гэта проста маё хоббі, можна сказаць. Не то, што я там вялікі знаўца могілак, але мне сам факт падабаецца знаходжання ў іх. Конечно, здесь мы скажем, что ведь понятное дело, что когда мы слышим, в принципе, слово «кладбище», да, конечно же, здесь, мало каких-то вот положительных эмоций может быть, да, все-таки это место такое действительно печальное, тяжелое, да, атмосфера, но все-таки действительно некоторые некрополи, как вот их называют, да, они действительно достойны внимания, что говорит там про Кальварийское кладбище, даже вот военное кладбище, так. А как мне кажется, даже те кладбища, которых уже не существует, например, я знаю, что вот рядом с Минской обсерваторией некогда существовало кладбище бывших деревень Слепянка, так, да, Малая Слепянка, Большая Слепянка. Так, Старожовские могилки, Старожовское кладбище, Переспинское, оно же, да? Так, могилки, амаль што знішчаныя, так. По великому рахунку шмат у нас што на костях, скажем, збудавана, створана і так далей, так. І у нас нават з мужам ёсць гісторыя, мы на другі, напэўна, раз спаткання паехалі ў Вязанку, сели на электрацыю, схадзілі ў музей Янкі Купалы, і тут я бачу могілкі, говорю, Крыл, пайшлі на могілкі. І мы там усё блукалі, а ён такі кажа, трэба было цябе на першы раз на спатканне, напэўна, таксама на могілкі запрашаць. І вось я захапілася ідэяй даследавання могілак. Кальварыя, гэта, напэўна, самы першы маршрут, які я так прапрацавала. І ведаеце што, Глеб, я кожны раз знаходжу штосьці новае, нейкі новы помнік, нейкую новую цікавостку, і моя экскурсія, яна пастаянна змяняецца, трансфармуецца, дапаўняецца. Вось у гэты выход у мяне таксама была зборная экскурсія, мяне жанчына пасля застаецца і кажа, ужо па-новаму ваша экскурсія. Я говорю, дык розныя экскурсаводы па-рознаму водзяць. Яна кажа, не, гэта ваша менавіта, я была раней, вы па аднаму маршруту, зараз вы ўжо па іншаму маршруту водзіце. Таму што дапаўняецца, развіваецца і, соответственно, вось ужо як і новая экскурсія, умоўна кажучы, з'яўляецца. Вайсковыя могілкі і ўсходнія, вось гэта 3 у мяне такія пакуль што па могілках экскурсій, якія мне вельмі падабаюцца. І гэта, ведаеце, напэўна, такое месца маго нават прыцягнення. Мне не страшна там, хаця раней у дзяцінстве я баялася. Я хацела хутчэй прабегчы гэтыя могілкі нават у сваёй вёсцы, бо мне здавалася, што там прывіды якісьці жывуць, як у дзяцей фантазія зовсім така развіваецца. Ну, не только у дзяцей. Так, я гляджу, ведаеце, што гэта як частка нашай культуры і як людзі адносяцца да памерлых, па вялікаму рахунку яны адносяцца да саміх сябе. Гэта адлюстраванне эпохі, гэта адлюстраванне гісторый, трендаў нейкіх у помніках, і яны ўсе такія унікальныя. Гэта вось як чалавек космас, так і помнік космас. І што за гісторыя стаіць за кожным з іх, гэта вялікія загадкі, бо, на жаль, шмат пакутная Беларусь, шмат архіваў было спалена і ўвогуле знішчана, і тых жа могілак на Кальварыі мы з вамі ведаем, шматлікія пагромы здзяйсняліся, металалом зразалі, піянераў прыводзілі, которые таксама руйнавалі, бо адносіліся як быццам бы гэта буржуазія, гэта ж калісьці былі арыстакратычныя могілкі Мінска. Таму стаўленне было абсалютна рознае, і шмат пакутнасць гэта да дадзенага моманту існавала, але зараз яны ўжо прызнаныя гісторыка-культурнай каштоўнасцю. І вось на рэканструкцыі была ў гэту суботу пачалі касцёл зандзіраваць, даследаваць, ужо будзе рэстаўрацыя спадчыны нашага аб'яднання, будзе займацца. Так, і я вельмі цешуся гэтым, што памяць аб нашых памерлых, яна таксама заслугоўвае
заслугоўвае увагі з боку сучасных людзей. Гэта вельмі атрадна. Я хотел бы немножко тему поддержать, потому что, опять же, я не могу себя назвать профессионалом в принципе в истории Минска, да, но, опять же, интересуюсь, как вот уже Екатерине рассказывал, пока мы шли сюда на студию. В 2022 году летом я был на экскурсии по микрорайону Уручье, и мы, безусловно, знаем, что, в принципе, вот в районе улицы Ложенской, непосредственно улица Ложенская, это, можно сказать, тень бывшей деревенской улицы, да, вот деревни Уручье, и там же вот как раз-таки на холмике до сих пор существует деревенское кладбище. Вот, и я вспоминаю, что вот экскурсовод рассказывал про памятники, что там действительно они необычные, в том числе благодаря надписям, которые там вот на самих вот этих вот могильных камнях, и вроде бы там даже особый какой-то диалект использовался. Я, к сожалению, уже вот не смогу точности воспроизвести, да, вот основная задумка в чем, но просто подтверждаю, что действительно, как бы мы ни относились к таким местам, имеется в виду вот какие бы эмоции, да, мы не испытывали, когда вот, в принципе, говорим или думаем о кладбище, о смерти, да, но все-таки действительно достойное место для того, чтобы вот опять же окунуться в историю города, в историю страны, в историю нашего народа. Так, я хочу падтрымаць вас, я жыву ў Сухарова, у нас таксама ёсць могілкі. Я выпадкова вечарам з мужам, шпацыруючы па раёне, зайшла на гэтыя могілкі. І мы глядзім, там стаяць таблічкі, што гэта курганы 11-13 стагоддзя. То бок там спачатку былі курганы, а пасля ўжо мясцовыя сталі падхоўваць сваіх людзей, там пачатак 20 стагоддзя і так далей. І уяўляеце сабе, якая багацейшая гісторыя гэтай вёскі Сухарова, калі там яшчэ пахаванне аж 11 стагоддзя. Да, так в принципе вот и Сухарева, и Юго-Запад, я же думаю, вы прекрасно знаете, курганы, да, то есть, можно сказать, Минск вот упоминается в связи с битвой на реке Немиге, да, 3 марта 1067 года, а курганы фактически вот 10 век, а ведь это даже на столетие до того, как Минск впервые упоминается, то есть, действительно, мы можем говорить о том, что то же самое Сухарево, да, а ведь это деревня. Да? Ведь мы знаем, что микрорайон-то сегодня там располагается в основном в границах улиц Шаранговича, да, вот Лобанка, Горецкого, да, Лобанка, но ведь сама деревня располагается как раз-таки вот там, где сегодня сооружаются новые, да, микрорайоны, и улица Школьная до сих пор существует. Так, с драўляной некоторым сенсе забудовой, такой одноповерховой. Да. Хотя, да, конечно, туда уже подступаются в том числе новостройки, но я уверен, что пока вот еще эта улочка и, в принципе, вот эта вот деревенская атмосфера, она еще будет существовать. У мяне некалькі разоў нават людзі пыталіся, ці буду я праводзіць па Сухарова экскурсіі. Я пастаянна таксама нашу гэтую ідэю, таму што, а як жа, а чым мікрараёны горшыя за цэнтр Мінска? Зразумела, што цэнтр багацейшая гісторыя, там больш прасцей знайсці факты пра тыя ці іншыя месцы, але агулам Сухарова такі жа унікальны раён, як і цэнтральная частка, дзе ратуша і ўсё астатняе знаходзіцца. Так более того, микрорайоны — это ведь по сути деревни, которые когда-то вошли в черту города Минска, да, и у каждой из них своя история. И здесь мы даже не обязательно будем привязываться к знаменитым топонимам, которые сегодня увековечены в истории уже современного Минска, как то, например, там Михалова, Петровщина, Грушка. Это ведь и деревни, которые сегодня никак, да, вот. Хорошо, у нас есть парк Тивали, да, но ведь немногие знают, что так раньше, да, деревни, и то, что это, извините, даже раньше был парк развлечений, который, в принципе, в каждой стране были свои Тивали, как говорится, да. Вот, поэтому я думаю, что вот как раз-таки экскурсии по микрорайонам, по минским окраинам, это вот, ну, то, за что я бы сам вот ратовал, и что вот сам бы с удовольствием посетил, а может быть, даже когда-то что-то свое придумал. Поэтому, если будет когда-нибудь такая возможность, вот, или по Сухареву, или по каким-то другим минским окраинам, вот, обязательно стоит, и я вот даже с удовольствием сам бы принял участие. Домовились, Глеб. Да. Буду стараться и думать на это. Да. Хорошо, Екатерина, вот как считаете, в принципе, вот если человек хочет попробовать себя в роли экскурсовода, гида, вот какими качествами, какими навыками он должен обладать, вот с вашей точки зрения? Ведаеце што, я як лічу, што самыя бываюць розныя экскурсанты, которым падабаюцца абсалютна розныя экскурсаводы, інакш бы нас не было такая вялікая колькасць,
то так і экскурсаводы бываюць абсалютна з рознымі якасцямі. Таму універсальных такіх падабраць плюс-мінус вельмі складана. Канешне, ён павінен быць камунікабельным чалавекам, ён павінен старацца знайсці падыход да розных катэгорый людзей, закрытых і адкрытых, скажем так, узросты абсалютна розныя, умець нават словы падбіраць, якія адпавядаюць пэўнаму пакаленню, умоўна кажучы, так? Ён павінен цікавіцца сваёй справай, любіць яе, захапляцца ёю. Калі няма гэтага агню, няма сэнсу ні ў якай абсалютна справе. Экскурсазнаўства у тым ліку. Калі б я вадзіла толькі адну аглядную экскурсію, расказвала гэты кантрольны тэкст, я б і сама ўжо звяла, я не магу займацца тым, чаго я не люблю. І экскурсанты б мяне не хвалілі, да мяне б не вярталіся, пра мяне б добра не казалі, і туркампаніі бы, канешне, не звярталіся да мяне, таму што сарафаннае радыё ніхто ў нашым жыцці яшчэ не адмяняў, так? Вось, таму гарэць да сваёй справы, любіць яе, пастаянна чытаць, развівацца, супрацоўнічаць з музеямі, як мне бачыцца гэта, ведаеце, з нейкімі іншымі установамі, з мастакамі, магчыма, прыдумляць якісьці калабарацыі, як сёння модна казаць, карацей, улівацца ў любы кіпіш, акрамя галадоўкі, скажем так. Конечно, і гэта, да. канешне, будзе вельмі-вельмі цікава, таму што стандартныя ўжо варыяцыі стамілі людзей, яны хочуць чагосьці новенькага. І, напэўна, яшчэ з такіх якасцяў важных для экскурсавода гэта любоў да сваёй краіны. Каб яна не пра слова «я люблю Мінск», «я люблю Беларусь» транслявалася, а праз яго дзейнасць. Яна паміж радкоў. У кожным, не ў кожным, но ў блізкім да тэксту вар'іравалася, бо гэта значная частка нашай работы. Моя задача не больш даты, падзеі, расказаць колькасці, нейкія лічбы, ці яшчэ штосьці, імёны. Гэта ўсё важна, але стварыць умовы, каб чалавек захацеў сюды вярнуцца, каб Беларусь для яго як казка была. Каб мой горад Мінск таксама ўявіўся такой казкай. Вось я бачу такую мэту. Таму любоў да радзімы сваёй, да сваіх каранёў таксама. Я вельмі люблю далучаць этнаграфічныя звесткі пра ткацтва, пра саломапляцення, пра арнаменты, пра песні, бо гэта такая частка неад'емная нас як беларусаў, што адрознівае ці аб'ядноўвае суседзямі плюс-мінус. Гэта цікава і на прыкладзе падабенства, і на прыкладзе адрозненню паказаць. Таму я нават для турыстаў з той жа Расіі, калі бяру замовы, чытаю вершы па-беларуску, я расказваю адметнасці беларускай мовы, я кажу, чым падобнае, чым адрозніваецца, таму што, на жаль, я яшчэ не пачуць не заўсёды атрымоўваецца ім, і яны думаюць, што ніхто тут не размаўляе. А не, яна яшчэ жывая, яна існуе. Конечно. Яна унікальная, своеасаблівая, наша мова. Упэўненая. Так, Глеб. Таму вось гэта такі мой рэцэпт для тых, хто хоча паспрабаваць сябе. Але зноўку спрабаваць. Самае важнае спрабаваць адным іншым спосабам. І вось так, я думаю, што і атрымаецца. Таму што зноўку тое, што кажу я, Федя, Маша, Петя, гэта цудоўна, але кожны чалавек гэта унікальны сусвет, і ён па-свойму знаходзіць свой рэцэпт шчасця і свой рэцэпт працы ў гэтым жыцці. Я думаю, что вы не только уже успели выработать свой рецепт своего счастья, в том числе вот как гид-экскурсовод, но и в том числе активно этим делитесь, и это очень приятно, и снова же это заслуживает слов восхищения и благодарности, конечно. Екатерина, вот, безусловно, у каждого человека есть мечта или вот, в принципе, какие-то вот цели, планы, да, вот если касаться вас как гида-экскурсовода, вы, безусловно, уже обратили внимание на, опять же, вот свой интерес к истории некрополей, да, вот столичных в частности, да, вот истории окраин нашего города. А вот есть ли у вас, скажем так, вот мечты, да, вот освоить какие-то новые уголки нашего города, нашей страны, вот, конечно же, по которым и экскурсии хотели бы проводить? Если да, то что это может быть?
Так, я хочу стварыць сваю турыстычную кампанію. Гэта мой ідэальны варыянт развіцця падзей, каб яна была камернай такой, не магутнай з пункту гледжання колькасці, бо я для сябе зразумела, што калі гэта вялікія аб'ёмы працы, то гэта губляецца душэўнасць нейкая, шчыра кажучы. Таму я б не хацела шмат прадукту ствараць я маю для шматлікай аўдыторыі, а для вузкага кола аматараў, захапляючыхся беларускай нашай гісторыі ва ўмовах унікальных месцаў. Напрыклад, для мяне адкрыццём была Друя. Я не магу да гэтага часу зразумець, чаму беларусы не хваляць, не любяць. Так масава Друю, як, я не ведаю, там, як Гродна. Я абажаю Гродна. Но па мне гэтыя гарады стаяць на адной прыступкі, шчыра кажучы. Па важнасці, па цікавасці нейкай, па унікальнасці, па пекнасці. І вось я мару, каб такія куточкі, мястэчкі, гарадкі, Відзы, Браслаў, Друя, там, што яшчэ з цікавостак. Ветка зараз, канешне, раскручаная, ветка зараз папулярная. Набіралі абароты, дзякуючы цікавасці моладзі, которая прыехала туды, стварыла якіясьці умовы для турыстычнай дзейнасці, свае мясцовыя, падкрэсліваючы, вось ветка музей старабрацаў, ветка там ліштвы для дамоў, у дамах такія цудоўныя, прыгожыя, пернікі яны зараз робяць. Я ўпэўнена, што ў кожным кутку Беларусі знойдзеш штосьці сваё. І вось каб так наша Беларусь рознакаляровымі фарбамі з'яла, разумееце, што пернік, я не ведаю, ці там страва з бульбы, шклоўшчыны і шаркаўшчыны унікальная, цікавая, смачная, і спевы унікальныя, і адзенне цікавае, і ткацтва чымсьці адрозніваецца, ці саломапляцень. Вось такія нейкія свае адметнасці, і вось у такія месцы я проста са шчырай душою вазіла турыстаў дзень і ноч, і пры гэтым, каб гэта не былі велічэзныя групы, а каб гэта было там ва ўмовах мікрааўтобуса, каб гэта было, ведаеце, як маленькая сям'я. Вось у мяне такая ідэя гарыць у душы. Я разумею, што гэта вельмі складана адчыніць туркампанію, таму што, ведаеце, я вельмі патрабавальная да сябе. І тут, калі ты ўжо ствараеш, пашыраеш умовы, то ты завязан на тым, хто цябе вязе, які гэта чалавек, той кіроўца, якая машына ў яго, хто прымае, як яны пакормяць. І ўсё гэта адбіваецца на табе, бо гэта твая рэпутацыя. Калі ты сам за сябе працуеш, то ты ведаеш, што ты будаш выкладацца на 100%, і ведаеш, чаго патрабаваць і чакаць. А тут вельмі шмат завязана на іншых людзях, і не заўсёды, на жаль, сумленна яны падыходзяць да сваёй дзейнасці з любоўю, як я вам казала. Ёсць свае нюансы. Але ж выхад на новы ўзровень — гэта і складанасці, і асалода таго, што ты ці то змог, ці то не змог. Тут ужо розныя бываюць варыяцыі, але будзем меркаваць, што змог. Вось, таму моя уцеха — гэта вось праявіць культурныя адметнасці нашых рэгіёнаў. Нездарма ж у нас ёсць Падняпроўе, Панямонне, Паазер'е. Гэта на фоне велічэзных варыянтаў, а яшчэ і лакальныя. У кожным гэтым этнаграфічным рэгіёне ёсць і свае мясцовыя асаблівасці. Я не забудуся, калі я прыехала з гэтымі сваімі сабранымі людзьмі, з которымі вандравалі па Беларусі, выпадкова ў вёску і сустрэлі мясцовага жыхара, запытваючыся, як ехаць да чарговага помніка. І дзядуля там стаў: а хто вы, а куды вы, запытвацца. І пасля кажа: а я рукамі вырызаю цацкі якіясьці, давайте я вам покажу. Ён адчыняе дзверы, і ведаеце, гэта як у дзіцячыя часы скрынка з нейкімі цудамі. І гэты чалавек зрабіў мой дзень. Я яго не забуду, гэта было, можа, гадоў 5, а то і 7 таму, Глеб. Але ён у мяне стаіць у вачах, таму што ён застаўся назаўсёды. Ён зрабіў з гэты дзень, ён зрабіў успамін аб сабе, таму што ты бачыш, вось як пра любоў. Чалавек у гэтай справе, ён не прадае ніякія гэтыя лыжкі, што ён там робіць, і цацкі драўляныя, але ён на сваім месцы, і ён такі неверагодны. Па-іншаму я назваць яго не магу. І вось гэтыя людзі, яны былі цікавыя турыстам, бо гэта штосьці новае. Гэта не чалавек, который заробак атрымоўвае, который працуе з 9 до 5 часамі, просто каб адпрацаваць. Паглядывая на часы каждые 5 минут. Так, я з вами згодная цалкам, правда? Ці там, сколькі мне плацяць, так і я буду і працаваць, вось такімі умовамі, правда? А ён гатовы душу сваю разгарнуць перад людзьмі, і гэта вельмі файна, конечно.
Потрясающе. Я вот хочу сказать, что я вот получаю сегодня истинное удовольствие, вот элементарно даже вот и от общения с Екатериной, и вот даже вот слушая ее, вот вы немножко так вот, знаете, вот немножко напоминаете сказочницу такую вот. Да-да-да, потому что вот как будто вот вы действительно та вот самая скорбонка, крыница, вот как говорят по-белорусски, да, вот самых разных легенд, преданий и каких-то вот даже и современных фактов. И вот знаете, ведь мечты, они, им свойственно сбываться. Я это знаю по себе, потому что вот создать такой проект, как радио, да, университетское, тоже было моей большой мечтой. В принципе, вот создать какой-то вот подобный проект, связанный с радиовещанием, с подкастингом. В свое время эта мечта сбылась. И вот даже несмотря на то, что, безусловно, были сложности, в принципе, любой творческий проект — это огромная затрата, и здесь даже не о деньгах речь, это силы, да, в первую очередь. Но я уверен, что у вас обязательно все получится. Сколько бы времени ни потребовалось, но вы человек, который притягиваете к себе, вот просто это достаточно вот понять из общения с вами, хотя вот мы с Екатериной фактически вот знакомы, сегодня видим друг друга впервые. Но я хочу просто, чтобы у вас все обязательно получилось, и чтобы действительно была туркомпания, да, и, ну, либо даже если это будет первоначально какое-то вот виртуальное пространство, да, где вы будете тоже делиться своими какими-то знаниями, да, ведь никто не запрещает создать там какой-нибудь сайт или телеграм-канал, или, в принципе, какую-то опять же виртуальную площадку, где вы будете тоже проводить экскурсии, пусть виртуальные, но все же, да. А потом, безусловно, это может перерасти в нечто большее, да, и вот, как мне кажется, хорошая такая вот, да, фирма. Дай бог, будет, дякую вам, Глеб, за добрые слова. Да. И здесь хочется, чтобы вот сейчас мы представили, что нас тоже может слушать человек, который хотел бы себя вот попробовать в сфере туризма, краеведения, стать вот гидом, экскурсоводом, просто вот быть таким вот, как вы, человеком, который знает о Беларуси, ну, как мне кажется, больше, чем просто все, да? Вот с какими словами напутствия, с какими советами вы могли бы обратиться к такому человеку? Па-першае, знайсці добрае атачэнне людзей, якія будуць падтрымліваць гэтага чалавека ў яго пачынаннях. Я, калі сыходзіла са школы, я вельмі баялася, што я не знайду сродкаў для існавання, і мяне падтрымаў, напрыклад, муж. Ён мне яшчэ тады не быў зусім мужам, но ён мне казаў, што ты заўсёды ў школу зможаш вярнуцца. А вось паспрабаваць... У цябе ёсць шанс зараз, раз ты хочаш, раз ты гэтым гарыш, трэба. І вось ён быў такой апорою, бо я заўсёды баялася, што фінансавых сродкаў не хопіць, у школе хоць якая-ніякая стабіловая заробак якісьці ёсць. Вось, і ён для мяне быў такой апорай. І я яму заўсёды кажу, дзякуй, што тады, 3 гады таму ты мне сказаў ўсё ж такі паспрабаваць. Таму атачэнне, кола тваіх людзей, падтрымкі, яны ці то цягнуць, як мая матуля, часамі на ніз могуць, кажучы, знаходзячы мінусы, яны ёсць паўсюдна, відавочна, або будуць падсвечваць гэтыя добрыя бакі для цябе. І яны будуць падтрымкай, яны будуць парадай даваць, асабліва калі на гэтай прафесіі склаліся, вось, і натхняць цябе, даваць сілы на новыя здзяйсненні. Магчыма, з імі зладзіцца яшчэ нейкая сумесная дзейнасць, нейкія сумесныя праекты, у якія чалавек ульецца спачатку ў складзе каманды, а пасля яму атрымаецца гэта ўжо і самастойна рабіць, набраўшыся вопыту. Конечно. Чытаць кнігі, канешне, па гісторыі, бо вельмі шмат часта задаюць пытанні па гісторыі. Хтосьці прыходзіць непадрыхтаваны, умоўна кажучы, і яму дастаткова таго, што ты толькі паведамляеш, а хтосьці нават хоча праверыць цябе. І, канешне, гэта таксама вельмі важна, наколькі дасведчаны ты ў тых ці іншых фактах, якія ты падаеш і на якія ты даеш адказы. Таму развівацца, канешне, прафесійна, чытаць кнігі і па гісторыі Беларусі, па гісторыі Мінска, ці то там іншага краю, які чалавек даследуюць, напэўна. І, магчыма, даследаваць рынок турызму дзеля таго, каб высветліць, што чалавеку цікава агулам, так, і даследаваць, як сучасны час у нас маркетынг вельмі распаўсюджаны, што карыстаецца попытам, каб, канешне, стварыць сабе сітуацыю поспеху. У першую чаргу на гэтым усё зіждзецца. Калі ўжо атрымалася ў пачатку, то малаверагодна, што пасля будуць правалы. А калі яны будуць, то пачатак той добрый будзе натхняць і даваць сілы на новыя здзяйсненні. У мяне першы раз
не атрымалася, таму што мне далі замову, і я па сваёй дурасці ўзяла за дзень да самой экскурсіі Ракаву і Вянец. Я абажаю гэтыя населеныя пункты, ці Венец, як мясцовая кажа, так? Але да мяне прыехалі вельмі дасведчаныя турысты, і яны па архітэктуры сталі мяне ганяць. А я не вельмі добра ведала. І яны мне сказалі, што праму твара вы, ну так сабе экскурсавод. І ўсё, для мяне гэта быў крыж вось да 8 гадоў, уяўляеце сабе, я спынілася нават на болей. І толькі калі я ў гэтай школе вадзіць стала бесплатна для сямей, маіх дзяцей, і яны мне сталі казаць, у цябе ўсё атрымоўваецца, класна, ідзі здавай акрэдытацыю, давай паспрабуй. Для мяне гэта было штуршком вельмі важным фідбэк, як кажуць, зваротны ад людзей, што ты патрэбны, што ты на сваім месцы, у цябе ўсё атрымоўваецца. Я вот думаю, как раз-таки вот очень здорово, что вы, Екатерина, рассказали об этой вот истории, да, никогда не нужно бояться допускать ошибки. Мы люди, мы не идеальны, мы легко можем ошибаться, да, но самое главное, действительно, вот не застревать вот в этом состоянии, да. Один человек, ведь он не профессионал, он просто, ну, подумаешь по архитектуре, зато он в остальных сферах может быть гораздо слабее по объему тех знаний, которые существуют у вас. Поэтому здесь совершенно не стоит действительно вот застревать вот в этой, значит, вот в этом состоянии, что раз вот я не получилось у меня по архитектуре Ракова и Венца, значит, все, я ничего не смогу. Нет, у каждого есть свои сильные стороны, и вот вы, очень здорово, что вы их нашли, и я думаю, что сейчас этот человек очень даже сожалеет о своих словах, которые он в свое время сказал. Так, и в опыта. Все ровно, ты набираешься, и ты становишься все лепшим и лепшим профессионалом. Так, конечно, конечно. Екатерина, огромное вам спасибо. Было большим удовольствием для меня сегодня с вами познакомиться, пообщаться, и хочется действительно пожелать вам успеха во всем. Вы достойны того, чтобы действительно у вас просто были миллионы желающих посещать ваши экскурсии, и, конечно же, достойны того, чтобы у вас появилась своя собственная творческая площадка, пространство, в какой бы оно форме ни было, но вместе с тем таких людей, которые действительно любят свою страну, да, вот то, о чем вы говорили, недостаточно просто произносить эти фразы, да, действительно нужно гореть этим делом, сколько бы ты ни зарабатывал, да, как бы тяжела твоя работа ни была, какой бы объем знаний, а ведь история Беларуси, история Минска — это безграничная, просто бездна фактов, и ты фактически вот уже будешь в возрасте человеком, и все равно ты ничего не будешь знать фактически, да, это же вот как я знаю, что я ничего не знаю фактически, да, поэтому, чтобы вот вы никогда не теряли своего энтузиазма, вот, и чтобы эта работа вам приносила только удовольствие. Дякую, Глеб. Я вяртаюся до таго, з чаго пачала мой настаўнік гісторыі. У вёсцы гарадзішча Шклоўскага района да гэтага часу памятаю, як намаляваў маленечкую кропачку і кажа, вось калісьці філосафа запыталіся, адкуль вы столькі ведаеце. Гэта кропачка, гэта было тое, што ён сказаў, я ведаю, а ўсё, што бязмежна вакол, гэта тое, што мне яшчэ прыйдзецца і ці атрымаецца ці не, але даследаваць. Таму няма межаў да удасканалення. Дзякуй вам за то, што вы мяне запрасілі. Я хвалявалася, вырашалася, але не шкадую ні хвіліначкі, што прыйшла да вас. Таксама жадаю вам плённай працы, каб вы гарэлі гэтым, каб гэта асалоду прыносіла для вас ва ўсіх сэнсах, каб ваша радыё хацелі слухаць зноў і зноў, прыходзілі цікавыя да вас людзі, якія таксама вас натхнялі на новыя праекты, новыя здзяйсненні. А слухачам хачу пажадаць больш знаходзіць часу для сябе, для, у тым ліку, даследавання нашай унікальнай гісторыі. Часта кажу, што дзякуючы ковіду мы зацікавіліся ў большай ступені сваім краем, а гісторыя такая наша унікальная, такая цікавая. Трэба толькі захацець гэта даведацца, капнуць крышку глыбей, знайсці свайго экскурсавода, ці свой маршрут, ці сваё месца, аддушыну, а божа, шмат гэтых месцаў. Вандруйце па Беларусі. Тут цэлы космас, унікальны, шматбаковы, і дай Бог, што ён будзе зяць ва ўсіх сваіх фарбах у турыстычным і не толькі сэнсе. Да, прекрасное завершение. Спасибо огромное. Екатерина Захарова, гид-историк, этнограф, краевед и просто человек, который искренне любит свою страну, была сегодня у нас в гостях в подкасте «Минск моими глазами». Я почему-то думаю, что наша встреча не последняя, Екатерина.
Я так само на гэта спадзяюся. Глеб, Вот. мне спадабалася у вас. Да, поэтому вполне возможно, что будет у нас какая-то идея вот на что-то совместное, да, всегда можно попробовать. Не понравится, просто будет такая вот страничка в нашей общей истории. А может быть и что-то подобное у нас будет иметь место уже на регулярной основе. Я лишь хочу напомнить, что интервью с Екатериной, равно как, опять же, интервью со всеми предыдущими нашими гостями можно в любое время послушать на сайте Радио Иньяс, в телеграм-канале, на стриминговых платформах, ну и, конечно же, в эфире нашей круглосуточной интернет-радиостанции Радио Иньяс. Меня зовут Глеб Родионов, спасибо, что были с нами, любите нашу родину, любите наш город, всего доброго. Радио Иньяс представляет интервью с теми, кто любит нашу столицу и знает ее историю. Минск моими глазами.